Вераломная атака. Лукашенко ўрэшце выказаўся пра падзеі ў Іране і паспачуваў загібелі Аэталы. Ваенны заклік Статкевіча ці паўстанне ў Польшчы беларускі корпус. Жыць у азёрным краі без вады. 2 месяцы з сухім кранам. Панядзелак 2 сакавіка 20 гадзіна аб'ектыў я Валерий Руселек. Вітае гаспадарства. Запрашае на выданне. Конфликт на Близком Усходе набирая обороты. Баки обмениваются ударами. Замест громадянской авиации у небе знішчальники, бомбардовальники, крылатые ракеты и дроны. Між тым, мноства турыстаў з усяго свету захраслі ў аэрапортах і гатэлях у зоне канфлікту. Як і калі вяртацца дадому, пытанне адкрытае. Ёсць сярод захраслых і нашы суайчыннікі, таму працягнуць мае калегі. Выконвайце патрабаванні мясцовых уладаў, пазбягайце натоўпаў, не здымайце выбухі, звязвайцеся з консульствамі, заставайцеся ў бяспечным месцы. Такія рэкамендацыі беларусам, якія апынуліся ў зоне канфлікту на Блізкім Усходзе, даюць беларускае МЗС і Нацыянальнае агенцтва турызму. Бяспечнае месца падчас абстрэлу населеных пунктаў ракетамі ды іранскімі шахедамі паняцце вельмі адноснае. Вось што апавядаюць нашыя суайчыннікі, якія адпачываюць у гатэлі Collection Dubai The Palm. Раздаўся рэзкі свіст і моцны выбух. Гэта прыляцеў дрон у суседні гатэль Fairmont The Palm. Там пачаўся пажар. Але мы гэтага не ведалі, затое персаналу гасцініцы вялікі рэспект, бо не было панікі. Мы пайшлі абедаць. Потым селі на адкрытую тэрасу рэстарану. Літаральна праз 3 хвіліны усе кухары і людзі сталі ўцякаць. Пачалася серыя выбухаў. У небе пачалі з'яўляцца дроны, якія збівала СПА. Спалі на падлозе паркінгу. Цяпер пляжы зачыненыя, басейны таксама. Між тым рэйсы Белавіі Дубай-Менск на сёння былі скасаваныя. Пры жаданні пасажыра абяцаюць вярнуць кошт білетаў ці перанесці даты вылету. Таксама Белавія адмяніла рэйс у Тель-Авіў на 5 сакавіка. За беларускімі турыстамі абяцалі адправіць чартерны рэйс у Доху. Из Минска самолет вылетает завтра, 3 числа, в 13:00. Да, в Доху он прилетит где-то в 23:10. Скажите, а что делать тем, кто не может до Дохи добраться? В Дубае пока что сегодня-завтра рейсы все отменены, воздушное пространство закрыто. Такім чынам пашанцуе тым, хто адпачываў у Катары ці нейкім чынам змог туды дабрацца. Пытанне, што рабіць тым, хто захрас у іншых краінах Блізкага ўсходу, якія апынуліся цяпер пад ударамі ракетаў і дронаў. Эвакуяваць аэрапорты пачалі сёння нават на Кіпры, бо іранскія дроны спрабуюць атакаваць брытанскую вайсковую базу на востраве. Прынамсі, урад арабскіх эміратаў абяцае, што пакрые ўсе выдаткі на пражыванне захраслых турыстаў. Аднак тыя, хто рэзерваваў гатэлі самастойна, а не праз тураператара, ўжо скардзяцца, што мусяць пакуль плаціць за ўсё самі. Наракаюць і на перагружаныя гарачыя лініі. Што ж да рэакцыі на сам вайсковы канфлікт на Блізкім Усходзе, днямі беларускі МЗС абмежаваўся занепакоенасцю і асуджэннем, цытата, любых узброеных дзеянняў, што вядуць да гібелі цывільнага насельніцтва. Рэакцыя ж Лукашэнкі на падзеі ў Іране з'явілася толькі пад вечар. І тое пісьмова ў форме спачування ў сувязі з гібеллю Аяталы Хаменеі. Алесь Яшченка, Уладзіслаў Корсак, Белсад. Тым часам беларускія мабільныя аператары пачалі пастаўляць бясплатны інтэрнэт абанентам, якія ў роумінгу на Блізкім Усходзе. Гэтак кампанія Life бясплатна налічыць 2 гігабайты і 20 хвілінаў на званкі ў краіну перабывання і Беларусь. Аператар А1 дасць бясплатны роумінг-пакет інтэрнэту в Аб'яднаных Арабскіх Эміратах, таксама ў Бахрэйне, Ізраілі, Саудаўскай Аравіі, Катары і Амане. Будем сачыць за інфармацыяй, пакуль жа застаемся ў рэгіёне Блізкага Усходу. Ідзе 3-й дзень баявой аперацыі ЗША і Ізраілю супраць Ірану, і геаграфія канфлікту пашыраецца. Удары Ірану па амерыканскіх вайсковых базах закранулі ўжо 8 краінаў персідскай затокі. У супольнай заяве з ЗША суседзі Ірану абвесцілі, што дзеянні гэтай дзяржавы ў рэгіёне уяўляюць сабою небяспечную эскалацыю. Таксама баявыя дзеянні ўпершыню закранулі еўрапейскую тэрыторыю, а менавіта Кіпр. Тэму працягне Марыя Сысой.
На адмысловай прэс-канферэнцыі прадстаўнікі Пентагону заявілі, што ЗША ударылі болей чым па 1000 цэляў у Іране толькі за першыя 24 гадзіны. Ізраільцяне яшчэ па сотнях цэляў. Паводле ж Дональда Трампа загінулі 48 іранскіх топ-чыноўнікаў і сілавікоў, у тым ліку аятала Алі Хаменеі. Іранскі чырвоны паўмесяц сцвярджае, што атакі закранулі 130 гарадоў, загінулі 555 асобаў. Колькі сярод іх цывільных не ўдакладняецца. Гэта не так званая вайна дзеля змены рэжыму, але рэжым сапраўды змяніўся, і свету ад гэтага лепш. Місія аперацыі «Эпічная лютасць» вельмі дакладна сфокусаваная. Знішчыць іранскія наступальныя ракеты, знішчыць вытворчасць іранскіх ракетаў, знішчыць іх флот ды іншую інфраструктуру бяспекі, і яны ніколі не будуць мець ядравай зброі. ЗША пацвердзілі гібель 4 амерыканскіх вайскоўцаў, а таксама страту 3 знішчальнікаў F-15. Тыя былі збітыя над Кувейтам у выніку так званага сяброўскага агню. Усе 6 чальцоў экіпажу выжылі. Дональд Трамп надойчы заявіў медыям, што планаваная працягласць атакі на Іран 4-5 тыдняў. Я зноў заклікаю рэвалюцыйную гвардыю, іранскіх вайскоўцаў і паліцыю скласці зброю і атрымаць поўны імунітэт або сутыкнуцца з непазбежнай смерцю. Я заклікаю ўсіх іранскіх патрыётаў, якія прагнуць свабоду, выкарыстаць гэты момант, быць адважнымі, быць смелымі, быць гераічнымі і вярнуць сваю краіну. Амерыка з вамі. Іран між тым працягвае абстрэльваць суседнія краіны. Новыя выбухі ў Бахрэйне і Дубаі. Брытанскую базу Акрэтыры на поўдні Кіпру атакавалі дроны. Дарэчы, Кіпр цяпер старшынюе ў Радзе Еўразвязу. Стабільнасць рэгіёну мае найвышэйшае значэнне. Адзінае трывалае рашэнне – гэта дыпламатычнае, і гэта азначае надзейны пераходны працэс для Ірану. Поўнае спыненне як ядравай, так і балістычнай праграмаў і канец дестабілізацыйнай дзейнасці ў рэгіёне. У Ізраілі дзесяткі пацярпелых ад ракетных удараў Ірану па Тель-Авіве, Іерусаліме, Баэршеве, а ў нядзелю ў горадзе Бейт-Шемеш 9 асобаў загінулі і 27 атрымалі раненні. В синагоге было бомбоубежище, и много из тех людей, которые жили в ближайших домах, они ушли в это бомбоубежище, когда было предупреждение от командования тыла, что летят ракеты из Ирана. К сожалению, как говорится, один из миллиона тех случаев, когда было прямое попадание, и прямое попадание именно в бомбоубежище. Обычно они защищают, но, к сожалению, балістычныя ракеты пробіваюць бомбоубежище. У Іране ўсцяж цалкам адсутнічае інтэрнэт. Тым часам прэзідэнт Масуд Пазешкян разам з кіраўніком судовай улады і намеснікам старшыні асамблеі экспертаў узялі на сябе часовае кіраўніцтва краінаю. Марыя Сысой, Белсат. Вайна ў персідскай затоцы б'е і па іншых сферах. Праз удары па нафтавых танкерах і інфраструктуры цэны на нафту рэзка пачалі расці. Паводле экспертаў, ужо неўзабаве барэль можа каштаваць $100 США, а нафту з персідскай затокі пачнуць замяшчаць іншыя пастаўнікі, у прыватнасці Расія. Што гэта зменіць, у тым ліку для беларускіх спажыўцоў паліва, раскажам у нашым сюжэце. Вайна ў персідскай затоцы адбілася на цэнах нафты. Яны пачалі рэзка расці. Каціроўкі маркі Brent на сусветных біржах у панядзелак падскочылі адразу на 10% і дасягнулі $82 за барэль. Пазней яны знізіліся да $77. Думаю, што было пэўнае здзіўленне, у тым ліку і з майго боку, наконт таго, наколькі агрэсіўны Іран паводзіўся, наносячы удары па персанале і актывах ЗША ў краінах персідскай затокі, а таксама па цывільнай інфраструктуры і цывільных аб'ектах у гэтых краінах. Калі дадаць да гэтага ціск з боку нафтавага рынку і рэзкі скачок цэнаў на нафту, гэта робіць сітуацыю значна складанейшай. На выходных Іран заявіў, што не будзе блакаваць Хормузскую пратоку, вузкі выхад з затокі ў Індыйскі акіян. Тым не менш працягваюцца удары па нафтавых танкерах. За выходныя атакаваныя 3 судны, сёння яшчэ не менш за 2. А ў Саудаўскай Аравіі пасля удару іранскага дрона спыніў працу буйны нафтавы завод «Ураз-Тануры». Нафта вельмі адчувальны сейсмограф здарэнняў палітычных ці мілітарных. Будуць рэагаваць і цэны гатовага паліва. Перанос кошту з нафты на гатовае паліва можа заняць некалькі дзён, пакуль убачым рост цэнаў на еўрапейскіх аўтазапраўках. Праз Хормузскую пратоку транспартуецца каля 20% сусветных аб'ёмаў нафты. Краіны рэгіёну паведамілі, што пры закрытай пратоцы без стратаў пратрымаюцца 25 дзён. У той жа час выйграць могуць і іншыя экспарцёры, прынамсі Расія. 20 лютага з'явілася інфармацыя, што Індыя пачала нарошчваць куплю саудаўскай нафты для адмовы ад расійскай. Так быстро заместить
выпадающую сейчас нефть Персидского залива не удастся, Россия, безусловно, становится бенефициаром. Пры гэтым Беларусь купляе нафту выключна ў Расіі за фіксаваную цану. Дамову аб гэтым падпісалі яшчэ ў 2024 годзе і дзеяць яна будзе да канца гэтага года. За колькі наша краіна купляе нафту, невядома, лічбы афіцыйна ніколі не прыводзіліся. Вядома толькі, што ў дакладзе Нацбанку аб грашова-крэдытнай палітыцы на гэты год згадвалася сярэднегадавая цана расійскай нафтавай маркі «Юралс» – $61 США, на якую арыентаваліся пры планаванні эканомікі. Летась Белнафтахім пры павышэнні паліўных цэнаў на 16 копеек тлумачыў гэта ў тым ліку падаражэннем нафты на сусветных рынках. Сёлета ўрад запланаваў падаражэнне на 7 копеек. Аднак калі гэта адбудзецца, пакуль невядома. Антон Бяздольны, Белсат. Стварыць і ўзброіць беларускі міратворчы добраахвотніцкі корпус у Польшы заклікаў лідараў еўрапейскіх краінаў Мікола Статкевіч. Адпаведны допіс з'явіўся ў тэлеграм-канале «Палітыка». На тэрыторыі Польшы ўжо тысячы маладых беларусаў, змушаных пад пагрозай рэпрэсій пакінуць сваю краіну, прайшлі вайсковую падрыхтоўку. Мы прапануем сфармаваць з іх беларускі міратворчы добраахвотніцкі корпус. Мы заклікаем еўрапейскія краіны забяспечыць корпус фінансава, таксама баявым рыштункам, узбраеннем і вайсковай, у тым ліку і цяжкой тэхнікай. Паводле Статкевіча, корпус мусіць паўстаць каля межаў з Беларусю і Украіну. Яго задачаю будзе не дапусціць паўторную агрэсію Расіі супраць Украіны з тэрыторыі Беларусі. А таксама ў выпадку нападу Расіі на краіны Балтыі беларускі добраахвотніцкі корпус зможа аказаць супраціў і на тым кірунку. Днямі ў тэлеграм-канале Статкевіча з'явіўся артыкул, у якім ён апісаў сцэнарый расійскага нападу на краіны Балтыі з тэрыторыі Беларусі і трагічныя наступствы гэтага для нашай краіны. Амаль 40% усіх выдаткаў беларусаў у канцы мінулага года ішло на харчы. Гэткія звесткі дае Белстат у выніку выбарчага даследавання хатніх гаспадарак. На одну сям'ю у сярэднім ідзе амаль 3000 рублёў на месяц, прытым у гарадах гэты паказнік складаў крыху больш за 3000, а на вёсцы ледзьве перасягнуў 2500. У структуры выдаткаў прадукты харчавання і нехарчовыя тавары займаюць прыкладна аднолькавую частку, па 37% ад усіх выдаткаў за месяц, яшчэ 20% на іншыя паслугі. Паводле экспертаў ААН, чым вышэйшая доля выдаткаў на ежу, тым бяднейшая краіна. Для параўнання нашыя суседзі ў Літве, Латвіі і Польшчы на ежу выдатковваюць менш за 20%. Смяротная аварыя на дарозе паміж Светлагорскам і Рэчыцай. У выніку сутыкнення легкавога аўта з цяжкавіком 3 чалавекі загінулі. Паводле інфармацыі следчага камітэту, кіроўца Рено Лагуна, жыхарка Светлагорску, не справілася з кіраваннем. Аўта вынесла на сустрэчную паласу, у выніку адбылося сутыкненне з цяжкавым аўтамабілем DAF. Загінула сама жанчына, ейны 10-гадовы сын, а таксама яшчэ адна пасажырка легкавіка. Яна памерла ў шпіталі. Сапраўдны смеццевы калапс. Жыхары вёсак ды аграгарадкоў на Віцебшчыне выкладаюць у соцсетках відэа літаральна заваленых кантэйнераў, з якіх службы камунальнай гаспадаркі, аднак, не вывозяць смецце. Вот выглядят мусорные баки по улице Сельской, агрогородка Краснополье, Витебская область. Как начались снегопады, во-первых, дороги чистятся вообще в переулках абы как. Мусор не вывозится целую зиму. В деревне Заслонов Коршанского района. Смотрите, все мусором завалено. Неизвестно, когда тут будет еще машина. Наверное, спецавтобаза вообще не работает. Не чистить не хотят, не убирать мусор. Праблема з вывозам смецця абвастрылася ў сувязі са снежнаю зімою. Фота ды відэа заваленых нявывезеным смеццем кантэйнераў цягам зімовых месяцаў публікавалі ў соцсетках жыхары Жлобіна, Лагойску, Смалявічаў, Светлагорску, Воршы і Магілёва. І калі ў абласным ды раённых цэнтрах сітуацыю камунальнікі выправілі, то ў меншых паселішчах калапс працягваецца. Ужо другі месяц жыхары вёскі Відокі на Верхнядзвіншчыне жывуць без вады. Прычына – аварыя на свідравіне, але развязаць яе няма каму, бо вежа, як высвятляецца, не належыць водаканалу. Пры гэтым да свідравіны падключаная не толькі вёска, але і мясцовая ферма. Падрабязней Ірына Дарафейчук.
Вот в каком состоянии находится водонапорная башня. На відэа, апублікаваным у тыктоку, жыхар вёскі Відокі распавёў, што аварыя на свідравіне адбылася яшчэ ў студзені. Без вады засталіся вёска і ферма. З таго часу адзінае, што зрабілі мясцовыя ўлады, вывезлі з фермы дойны статак – 400 короваў. Как на ферме нужно устранять. Председатель райисполкома, все приехали на устранение. Жыхарам жа вёскі, сярод якіх 4 шматдзетных сям'і, на гарачай лініі, са словаў аўтара відэа, параілі чакаць вясны. Они не могут передать водоканалу, потому что ферма подключена вместе с деревней, а водоканал фермы не принимает. Не даў вынікаў і зварот да чальца Совету Рэспублікі, сцвярджае жыхар Відокаў. Не знаем, что тут делать. Только надо к президенту обращаться. Одно, последнее. Але Лукашенко, хоць і патрабуе ад чыноўнікаў адрадзіць вёску, ды пакаранні рэгулярна абяцае за неадпаведнае ўтрыманне быдла. Иванович за телят головой ответить. Корова должна стоять во дворце. Водонапорная вежа ля вёскі Відокі не адзіная ў краіне мае аварыйны стан. Гэтак да падобнай канструкцыі ў вёскі Гарнякі Маладзечанскага раёну адмыслова прыязджалі фатаграфавацца, бо з працяглымі выцяканнямі ў марознае надвор'е яна ператварылася ў гару лёду. Збіць глыбы не маглі нават працаўнікі МНС. Ірына Дарафейчук, Белсат. Перад 8 сакавіка Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю пракантралюе, як ідзе гандаль кветкамі. Сённяшняга дня кантралёры ладзяць рэйды па крамах, асабліва правяраюць цэны на туліпаны. Праверкі працягнуцца да 6 сакавіка. Пры гэтым Марха просіць грамадзянаў паведамляць пра неабгрунтаваны рост цэнаў на кветкі. Пакуль што, паводле медыяў, туліпаны ў Менску можна набыць за 2,5 рублі за кветку, а летась на самое 8 сакавіка яны каштавалі ад 3,5 рублёў. Раней сталічныя ўлады папярэджвалі гандляроў кветкамі, што тыя мусяць забяспечыць чысціню свайго працоўнага месца, інакш ім могуць ануляваць дазвол на гандаль. Улоў якога рыбакі на Чыгірынскім вадасховішчы дакладна не чакалі. У аднаго з іх раптам моцна ўзялося, выглядала, што на кручку буйная рыбіна, але замест шчупака рыбакі выцягнулі 3-кілаграмовую выдру. Вядома ж, улоў адпусцілі. Без каментара. Выдра. Живая. 27 закрытие рыбалки. 27 февраля закрытие рыбалки. Февраля, да. Рыбу выпускают, а мы выдр ловим, выпускаем. Побежала. У аб'ектыве на сёння ўсё. Болей навінаў у нашых сацыяльных сетках, таксама на старонцы belsat.eu. Ну і інфармацыйны вечар працягваецца. Спадарства чакае студыя Белсат, якую мы правядзем сёння разам з Юліяй Лабанавай. Юля, вітаю. Вітаю, Валеры, вітаю спадарства. Удары па Іране не толькі ваенная аперацыя, але і перапісванне энергетычнай мапы свету. Ці можа сітуацыя на Блізкім Усходзе стаць стратэгічнай пасткай для Пуціна? Таксама позняя рэакцыя Лукашэнкі на смерць вярхоўнага лідару Ірану. Абмяркуем у студыі Белсат з палітычным аналітыкам Ігорам Тышкевічам. Не прапусціце. Ну і таксама спадарства апытанка. Куды ж без яе? Давайте пачынаць. Я тады вельмі хуценька, тому што падказваю, што наш шаноўны першы госць уже чакае. Пытанне ў нас такое: ці адчуваеце вы, спадарства, вось гэты клопат пра жанчын у афіцыйны год жанчын? Калі ласка, дзяліцеся сваімі назіраннямі. Найперш, канешне, цікавяць нашыя гледачы з Беларусі, якія складаюць большасць нашай аўдыторыі. Так, клопат узмацніўся, бо год, ведам, які клопат ёсць, але ён нереальны, а бутафорскі. Вось гэта все марафоны і так далей. Клопат ёсць, але неафіцыйны. То бок хтосьці дзесьці пачуў з блізкіх, сяброў і думае, будзем самі клапаціцца. І ёсць варыянт няма клопату, а ніякага. Гэта пакуль што лідар нашага галасавання. Калі ласка, працягваем галасаваць.
І спадарства, мы звяртаемся да тэмы, за якой сочыць увесь свет. Іран працягвае абстрэльваць партнёраў ЗША і Ізраілю ў рэгіёне. Пад ударам французскія і брытанскія вайсковыя базы. Ну і тым часам Лукашэнку спатрэбілася 3 дні, каб у выніку выказаць сваю пазіцыю, ну як пазіцыю, наконт гэтых падзеяў. Дыктатар накіраваў словы спачування прэзідэнту Ірану Масуду Пезешкіяну у сувязі з гібелю вярхоўнага лідара Алі Хаменеі, назваўшы гэта вынікам, цытата, вераломнай атакі. Канец цытаты. Цікава, што ў ягоным спачуванні няма ані слова пра ЗША, няма пра Ізраіль, якія здзейснілі вось гэты супольны удар, які прывёў да гібелі дагэтуляшняга лідара Ірану. Тым часам міністр абароны ЗША Піт Гексет заявіў, што вайна з Іранам не будзе бясконцай. На прэсавай канферэнцыі 2 сакавіка ён зазначыў, што гэтая аперацыя актыўная і разбуральная. Миссия «Операция «Эпичная лютость» максимально мэтанакіраваная. Знішчыць іранскія наступальныя ракеты, знішчыць іранскую ракетную вытворчасць, знішчыць іх вайскова-марскі флот ды іншую інфраструктуру бяспекі. І ў іх ніколі не будзе ядравай зброі. Іран у сваю чаргу заявіў, што перамоваў з Захадам не будзе, хоць раней Дональд Трамп адзначаў, што ў Тэгеране, наадварот, хочуць перамоваў. Іранскія беспілотнікі двойчы атакавалі і брытанскую авіябазу на Кіпры. Ахвяраў няма, але абстаноўка ў рэгіёне рэзка абвастрылася. У сувязі з гэтым сустрэчу міністраў замежных справаў Еўразвязу ў Нікасіі, запланаваную на гэтыя дні, перанеслі. Пасля таго, як Іран атакаваў як мінімум 3 судны ў Хурмузскай пратоцы, міжнародныя рынкі адрэагавалі рэзкім ростам цэнаў на нафту і рыхтуюцца да зацяжных перабояў у пастаўках у гэтым рэгіёне. Тым часам, акрамя нападаў на Іран, Ізраіль адкрыў другі фронт у сябе на поўначы. Тель-Авіў абвясціў аб наступальнай кампаніі супраць ліванскай групоўкі Хізбула у адказ на ракетныя абстрэлы групоўкі з тэрыторыі Лівану. Вайскоўцы падкрэслілі, што Хізбула дзейнічае ў інтарэсах Ірану. Гаспадарства, на сувязі са студыяй Белсат Ігор Тышкевіч, палітычны аналітык. Вітаем вас, спадару Ігор. Рады бачыць студыі. Вітаем. Взаем. Не магу не пачаць, канешне ж, з навіны пра рэакцыю Лукашэнкі, які ўсё ж такі пракаментаваў смерць духоўнага лідара Ірану, але пры гэтым не згадаў ані Злучаных Штатаў, ані Ізраілю. Як можна трактаваць ягонае выказванне? Ну, з аднаго боку, Іран – гэта даўнія партнеры. У Ірана добрыя адносіны з Расійскай Федэрацыяй, таму адрэагаваць нейкім чынам трэба. Прычым негатыўна, з другого боку, не хочацца рваць адносіны з Злучанымі Штатамі Амерыкі. Таму маем тое, што маем. А ввогуле ёсць шансы так уседзець на гэтых дзвюх лавах? Альбо у вялікай палітыцы такой позы не бывае? Ну, такая поза на пачатковым этапе, она незручная. Але пытанне, як будуць развівацца падзеі далей. Тут цікава, той ж самы працэс, напрыклад, і ў Венесуэле, і логіка дзеянняў Злучаных Штатаў Амерыкі паказвае, што сама палітычная сістэма она можа цалкам захавацца, таму што у адрозненні ад часоў Рэйгана, больш ранніх часоў, ЗША не вядуць, пры Трампе прынамсі, аперацыі па змене менавіта правлячага рэжыма і правлячай сістэмы. Ім дастаткова проста умоўна кажучы, зняць з дошкі адну фігуру і дамаўляцца з астатнімі, не асабліва пераймаючыся пытаннямі унутранай палітыкі гэтай краіны. Таму ў дадзеным выпадку рана ці позна і па Ірану, на мою думку, да гэтага прыйдзе. Калі мэтамі Злучаных Штатаў Амерыкі не было змены рэжыму ў Іране, таксама ЗША заяўляў зацікаўленасць спыніць ядравую праграму Ірана. Што яшчэ магло матываваць Злучаныя Штаты на гэтую аперацыю? Ну, давайте пачнем па парадку. Першае. Узгадаем ядерную сделку Злучаных Штатаў Амерыкі і Ірану. Там яшчэ Еўрапейская Союз, ЗША, Іран, якая працавала першую кадэнцыю Трампа, прычым яна працавала досыць цікава, таму што сярод паралельных рэчаў былі такія моманты, што праіранскія фармаванні ў Іраку і корпус вартавых ісламскай рэвалюцыі на тэрыторыі Іраку разам плечо да плеча з амерыканскімі вайскоўцамі па адзін бок барыкад, умоўна кажучы, змагаліся і біліся супраць ісламскай дзяржавы.
І, наприклад, город Масул вызвалялі не раз, як хаўруснікі. Але праз 2 гады, калі на тэрыторыю Іраку ісламская дзяржава ўжо была не патрэбна, Трамп выходзіць з гэтага пагаднення раптоўна. Пры гэтым яшчэ раз узбагачаны ўран, які быў у Іране, ён застаецца пад кантролем МАГАТЭ. Еўрапейскі Союз доўга спрабаваў выратаваць гэтую здзелку, не атрымалася. Потым некалькі разоў вяртались да перамоваў, але пытанне для амерыканскай дыпламатыі, што вярнуцца на старых умовах, гэта было б нелагічна, таму што ў такім выпадку, а што ж зрабіў амерыканскі прэзідэнт, навошта выходзілі са здзелкі? Значыць, патрабаванні больше. Для іранскае кіраўніцтва таксама вярнуцца на старых умовах, гэта значыць, нас падманулі адзін раз, падмануць і другі раз. Гэта таксама з пункту гледжання ўнутранай палітыкі завышала патрабаванні, таму здзелкі не было. Станам на сёння давайте узгадаем заяву Трампа пасля першых ракетных абстрэлаў іранскай тэрыторыі. Не так даўніх, разам з Ізраілем, калі Трамп заяўляў, што Іран пазбавіўся магчымасці ствараць ядерную зброю. На некалькі год. Трамп там праз пару месяцаў аказваецца, што амаль стварыў. Таму рэальныя мэты інтарэсы Злучаных Штатаў Амерыкі з аднаго боку кантраляваць лагістыку, з другого боку гэта нафтаносны рэгіёны. І трэцяе гэта перайсці да новай сістэмы супрацоўніцтва з Іранам, але у тым ліку па гандлю нафтапрадуктамі, з пункту гледжання і некае эканамічнае супрацоўніцтва, але пытанне, што гэта магчыма, зноў-такі па кейсу Венесуэлы. Таму для Злучаных Штатаў Амерыкі вельмі важнай рэччу, тут варта пачытаць проста стратэгію нацыянальнай бяспецы, ёсць доступ да крытычных рэсурсаў, як новых, якія забяспечваюць новую эканоміку, так і таго, што ёсць падмуркам цяперашняй існай эканамічнай сістэмы, а гэта сярод іншага нафта і нафтапрадукты. Адпаведна, атрымаць кантроль над часткай збыту, таму што поўнага развароту Ірану там у экспартных потоках без вялікіх інвестыцый дамагчыся немагчыма, але прынамсі тое, што ідзе морем, гэта азначае 10-30% іранскага экспарту, гэта таксама істотны ўплыў на рэгіён. Ну і плюс, калі была паспеховая аперацыя, гэта ўзмацняла пазіцыі Злучаных Штатаў на Аравійскай паўвыспе. Спадару Ігору, мэты ёсць, яны вельмі маштабныя, але ці ёсць план, таму што раз-пораз гучаць ад іншых экспертаў такія меркаванні, што плану-то і няма. То бок вось удара, што за ім, не да канца зразумела. На вашу думку, ёсць план? На маю думку, таксама, што плана там на некалькі месяцаў ці некалькі год, што рабіць далей, няма, таму што кейс Венесуэлы ён прапрацавалі. І падзеі ў Іране, яны дэманструюць адну вельмі цікавую акалічнасць, што у палітычнай сістэме Ірана дастаткова шмат людзей, яшчэ раз, не мітынгавальнікаў, не пратэстоўцаў на вуліцах, а тых, хто ёсць унутры палітычнай сістэмы, якія так ці інакш, але не падзяляюць знешнепалітычны курс краіны. І так ці інакш, якія маюць пэўныя амбіцыі падняцца да кіруючых пасадаў. Чаму я раблю такую выснову? Давайте так, это хуткасць, з якой былі знішчаны персаналіі вайскова-палітычнага кіраўніцтва. Хочу нагадаць, што гэтыя людзі ўжо 2 гады без тэлефонаў, без пейджера, яны перасоўваюцца проста так. То бишь, адсачыць іх электроннымі сродкамі немагчыма. Гэта можна толькі тады, калі іх, што называецца, хтосьці, груба кажучы, стукнуў. Сказаў, дзе хто калі. І улічваючы маштабы, значыць, тых людзей, хто кажа, дзе хто калі, досыць багата. І, адпаведна, наколькі разумею, ідэя Злучаных Штатаў Амерыкі і Ізраіля паступова вынішчаць вайсковую і часткова цывільную інфраструктуру і вынішчаць кіраўніцтва да таго моманту, пакуль іх, умоўна кажучы, кантакцёры не стануць альбо прэтэндэнтамі на ўладу, альбо раднікамі тых, хто прэтэндуе на ўладу. І тады паспрабаваць дамовіцца. Але назваць гэта доўгатэрміновай стратэгіяй таксама складана, таму што нават у адрозненне ад Беларусі іранская сістэма на нізавым узроўні, не парадаксальна, на больш дэмакратычна, таму што ёсць канкурэнцыя між рознымі групоўкамі, ёсць нейкія праявы умоўныя свабоды прэсы адносна так в Іране. І ёсць моцныя інстытуцыі
От у Беларусі шмат што залежыць ад Лукашэнка асабіста. Там моцныя інстытуцыі, таму што звярніце ўвагу, кіраўнікоў нейкай структуры з інтэрвалам у 2 дні забіваюць, але сама структура працуе. Гэта азначае, што ёсць інстытуцыйная памяць, ёсць нейкія інстытуцыйныя практыкі, правілы, якія выпрацаваны гадамі. Таму казаць пра хуткаплыннасць гэтай аперацыі, што заўтра ці паслязаўтра нешта здарыцца, я б не браўся. Калі Злучаныя Штаты Амерыкі атрымаюць адну са сваіх мэтаў доступ да гандлю іранскай нафты, як гэта можа паўплываць агулам на рынак нафты, на кошты нафты? І галоўнае, нас, напэўна, цікавіць, як будзе выглядаць расклад Расіі. Ну, давайте паговорым два чынніка. Апроч калі ці атрымаюць, гэта таксама вельмі важна. Ці атрымаюць, мею, гэта пашыраць вот такую зону нестабільнасці, каб краіны, якія залежаць ад тых жа самых паставак, ад эканамічных ланцужкоў, каб яны пачалі ціснуць прынамсі на Штаты, каб Штаты выйшлі з гэтай аперацыі. Што тэарэтычна таксама магчыма. Таму менавіта калі і ці атрымае. У выпадку ж нейкіх перамоваў я дапускаю, што можа быць нейкае сумеснае прадпрыемства, якое будзе так ці інакш уплываць на рэалізацыю іранскай нафты, прынамсі на еўрапейскім, на індыйскім рынку і так далей. Таму што фармальна Іран пад санкцыямі, але ёсць трубопровод, па-перша, вялікі ў Кітай, ёсць традыцыйны накірунак экспарту в Індыю. І гэта значная частка іранскага экспарта. Іншая справа, што па якіх коштах, да, зняццю санкцый, но кошты падымі. Але от цяперашні момант, як не парадаксальна, але ён вельмі выгадны Расіі. Таму што станам на сёння венесуэльская нафта, она збольшага ідзе ў Злучаныя Штаты Амерыкі і трымае кошты на паліва там на адносна невысокім узроўні. І для Трампа да сярэдзіны лета ў краі выгадна такая сітуацыя, або прамежкавыя выбары. І кошт галона паліва ён вельмі важны. Іранская нафта часткова з рэгіёна знікае. І вот тут вельмі важна, што калі мы гаворым пра краіны, якія перарабляюць цяжкую сярністую нафту, то якраз такі найбольш блізкі па сваіх характарыстыках гатункі гэта іранскі экспартны гатунак, гэта венесуэльскі экспартны гатункі, расійскі уралс. Таму для краінаў Еўропы, часткова для Індыі, часткова для краінаў Афрыкі, ну, я б сказаў, што гэта адчувальна, і ў кароткатэрміновай перспектыве гэта узмацняе попыт на расійскі уралс. Гэта азначае, што гэта выгадна Расійскай Федэрацыі, бо два канкурэнта зніклі, Расія больш прадае і больш дорага прадае. Таму што, напрыклад, біржавыя кошты на нафту ідуць, на расійскую ідуць з затрымкай 3 дні, але пры тым, што расійскі бюджэт быў звярстаны з такім пазітыўным прагнозам з кошту нафты $59 за барэль, негатыўным, калі не памыляюсь, 51 ці 52, зараз расійскі ўралс, дакладней 2 дні таму, расійскі ўралс ужо гандляваўся па 57,2. Гэта амаль пазітыўны сцэнарый. Таму у кароткатэрміновай перспектыве для Расійскай Федэрацыі гэта выгадна. У сярэднетэрміновай будзе залежаць зноў-такі ад раскладаў, якія будуць. Калі ж у выпадку, калі сапраўды умовамі здзелкі з Іранам будзе уплыў ЗША на істотную долю іранскага экспарту, нагадаць, што гэта не пра ўсю іранскую нафту ідзецца, гэта гаворка прыкладна пра 30% таго, што здабываецца, таму што большая частка ідзе в Кітай. І ад гэтых накірункаў экспарту Іран адмовіцца не можа, в прынцыпе. Нават пад любым ціскам Злучаных Штатаў Амерыкі. Таму, але нават гэтых 30% прыблізна здабычы, но гэта тады ўплыў на сусветныя рынкі, тады так Злучаныя Штаты Амерыкі могуць больш агрэсіўна весці сябе датычна коштавай палітыкі і датычна ціску на Расійскую Федэрацыю па нейкіх сваіх пытаннях. Спадар Ігор, ну тут варта ж згадаць вось наконт таго, наколькі там Расія зможа пагрэць рукі на гэтай сітуацыі, і еўрапейскія санкцыі, і адносна недаўна ж ЗША дамовіліся з Індыяй, што яны не будуць купляць расійскую нафту, то наколькі гэта стрымлівае фактар? Я разумею, што смешна, але калі вось агучыць... Давайте. Ну, першае. Еўрапейскія санкцыі. Еўропа фармальна не купляе, да? Далей складаем 2+2. Асноўным спажыўцом на перапрацоўку
сыходзячы з тэхналагічнага працэса нафтапераробных заводаў маркі «Уралс» з'яўляецца Еўропа. Дадзена нумар 2. Калі браць абсалютныя аб'ёмы экспарта расійскай нафты, то летась яна вырасла. Ну, яны ж не ў паветра прадавалі, правда? Іншая справа, праз якую кантрабандную калітку. Так, ёсць такая рэч, як замена экспартнай, назовем так, экспартнага гатунку. Гэта калі танкер, напрыклад, в услугі загружаецца на 80%, пасля пасярэдзіне Балтыкі сустракаецца з яшчэ адным танкерам з іншым гатункам нафты, ну, напрыклад, нарвежскай. Далівае яшчэ 20. Атрымаецца, калі казаць вельмі простымі словамі, некая бадзяга, якая абзываецца экспартным гатункам нафты. І прадае якую кампанія дэ-юрэ зарэгістравана альбо в Европе, альбо дзесьці ў Паўднёвай Амерыцы, альбо на Блізкім Усходзе. І гэтыя грошы, якія Расія атрымлівае, дарэчы, яны не вяртаюцца ў расійскі бюджэт, яны застаюцца на тэрыторыі Еўрапейскага Саюзу, і яны ж фінансуюць паралельны імпарт таго ж самага тэхналагічнага абсталявання праз трэці краіны. І гэта схема працуе апошнія 2-3 гады. Рэальна ўплываць на аб'ёмы экспарту можа толькі рэальна паліванне за тым, што называецца теневым флотам. Гэта старыя танкеры, якіх можна злавіць у тым выпадку, калі яны адключаюць сістэму, скажем так, адсочвання праз спадарожнік, вось гэту сістэму бяспекі, а гэта ўжо ёсць парушэнне, для того, каб зайсці ў расійскі порт і загрузіцца. На моманце выхаду, што іх гэты транспортер адключаны, іх можна лавіць, можна прыцягваць да адказнасці. І вось дапокуль той самыя еўрапейскія краіны не пачнуць гэта рабіць, прашу прабачэння, яны будуць купляць расійскую нафту. Кажучы пра прайс-кэпы, пра то, што на яе не купляюць. Спадару Ігору, калі мы гаворым пра Індыю, то цяперашняй сітуацыі в Індыі ёсць, скажем так, першыя пастаўкі венесуэльскай нафты, але пачатак вайны з Іранам, ён спрычыніў, паглядзім, дарэчы, як гэта будзе, таму што танкеры фізічна загружаны, яны знаходзяцца ўжо каля берагоў Мадагаскара, паглядзім, ці гэтыя танкеры дойдуць, праз 2-3 дні будзе бачна, ці Індыя вяртаецца да закупак расійскай нафты. Спадару Ігору, рызыкую выклікаць зноўку ваш смех, але яшчэ адзін момант хацеў удакладніць на вашу думку ў гэтай сітуацыі. Калі ў Расіі атрымаецца, вось як яна плануе, што адбудзецца? Расія больш выйграе вось ад гэтых магчымых здзелак з нафтамі, альбо она прайграе, калі ўлічыць, што -1 хаўруснік у яе, хаўруснік, які і ствараў напругу ў рэгіёне, адцягваў туды ўвагу, і які дастаўляў зброю, у тым ліку беспілотнікі. Як вы ацэньваеце? Ну, беспілотнікі, давайте так, беспілотнікі Расійская Федэрацыя купіла тэхналогію, вона вырабляе іх даўно сама, ну, прынамсі, ўжо месяцаў 10. А 10 месяцаў таму гэта была праблема. Зараз гэта ўжо не такая праблема. Тут трэба яшчэ раз раздзяляць на тактычнае меркаванне і стратэгічнае. Тактычна, з пункту гледжання цяперашніх задач Расіі, гэта меншая увага да вайны в Украіне, гэта змяншэнне аб'ёму перадачы тых же самых супрацьракет, гэта азначае, боекамплекта да сродкаў супрацьпаветранай абароны Украіне. Гэта ідзе на карысць Расійскай Федэрацыі, плюс кошты на нафту. Таму тактычна Расійская Федэрацыя выйграе. Плюс гэта можна спрабаваць канвертаваць у стратэгічнае, і чаму Масква апошнія 2 дні актыўна падкрэсліла, што яна знаходзіцца на пастаянным кантакце з іранскім кіраўніцтвам, хутчэй за ўсё на пэўным моманце Путін зноў паспрабуе згуляць у карту, што давайте я буду пасярэднікам між Штатамі і Іранам. Іншая справа, і тут якраз такі наконт хаўрусніка, не хаўрусніка, што Пуціну не да канца давяраюць і ў Вашынгтоне, але Пуціну, як пасярэдніку, абсалютна не давяраюць Тэгеране. Таму што апошнія спробы Расіі влезці як пасярэднік, яны якраз такі наштурхоўваліся на супрадзеянне не Штатаў, а Ірану. І вось гэта вельмі цікавая акалічнасць, якую таксама трэба разумець. Таму казаць, што вось яны там 100% хаўруснікі, я бы так не браўся. Так, у іх блізкія пазіцыі да супрацьстаяння з краінамі умоўнага захаду, актыўнасць Ірана
па дэстабілізацыі рэгіёну яна выгадна Расійскай Федэрацыі. З іншага боку, праца Ірана з Турэччынай, Азербайджанам па транзіту туркменскага газу да тэрыторыі Турэччыны і далей в Еўрапейскі Саюз і планы па развіццю гэтага шляху, я маю на ўвазе рэканструкцыя газапровадаў, гэта ўкрайне выгадна Расіі. Працы Китаю, Туркменістана, Узбекістана, Турэччыны, Азербайджану, Арменіі па стварэнню паўднёвага галінкі сухапутнага калідору пояс і шлях, гэта наўпрост выклік расійскім, скажем так, інтарэсам. Таму тут, яшчэ раз, тут такая падвойна, вельмі цікавае стаўленне. З аднаго боку, быццам бы і блізкія з пункту гледжання некаторых тэзаў знешняй палітыкі, з іншага боку, калі казаць груба, то і падгадзіць таму, каго называеш саюзнікам, у Крэмлі не супраць. Таму тактычна Расія выйграе. Стратэгічна тут вельмі шмат што залежыць, яшчэ раз, ад таго, як будзе пазіцыянавацца Іран у будучым. Гэта азначае, з аднаго боку, што будзе на рынку нафты, з другого боку, ці захаваюцца пералічаныя праекты газавыя, транспартныя, якія ідуць абыход Расіі. Калі і тое будзе і ўплыў, напрыклад, штатаў на рынок нафты, і паралельна захаваюцца транспартныя праекты, якія зніжаюць роль Расіі як транзіцера, ну, у такім выпадку Расіі гэта будзе ўкрай балюча. Спадару Ігор, давайте будзем назіраць за развіццём падзеяў у гэтым рэгіёне і, прынамсі, на сёння паставім кропку ў тэме Ірану, іранскай нафты і ўзаемаадносінаў з Расіяй. А ў нас ёсць яшчэ адна навіна, якую мы хацелі б з вами абмеркаваць. Стварыць і ўзброіць беларускі міратворчы добраахвотніцкі корпус у Польшчы заклікаў лідар еўрапейскіх краінаў Мікола Статкевіч. Адпаведны допіс з'явіўся ў тэлеграм-канале «Палітыка». Давайте паслухаем і вернемся. На тэрыторыі Польшы ўжо тысячы маладых беларусаў, змушаных пад пагрозай рэпрэсій пакінуць сваю краіну, прайшлі вайсковую падрыхтоўку. Мы прапануем сфармаваць з іх беларускі міратворчы добраахвотніцкі корпус. Мы заклікаем еўрапейскія краіны забяспечыць корпус фінансава, таксама баявым рыштункам, узбраеннем і вайсковай, у тым ліку і цяжкой тэхнікай. Ну што ж, як вы ацэньваеце такі заклік, наколькі ён рэальны ў цяперашніх умовах? Ну, пытанне першае і ключавое. Гэта беларускі корпус ці гэта беларусы на службе войска польскага? Вось гэта вельмі важна. Таму што калі беларускі корпус, гэта азначае, тады паўстае пытанне, каму будзе ён падпарадкаваны, чые загады ён будзе выконваць і куды будзе скіравана гэтая зброя. Гэта азначае дэ-факта, што, допустим, в дадзеным выпадку Польша пагаджаецца размяшчаць на сваёй тэрыторыі пэўны кантынгент, які не падкантрольны Варшаве цалкам. Другі варыянт – гэта пытанне польскага заканадаўства і польскага бюджэта, альбо бюджэта НАТО. Таму вось тут варта проста таксама, гэта два розныя кірункі. Трэці складнік, ну, ён называецца рэкрутинг, то бишь можна казаць пра тысячы людзей, там, тысячи амбітных людзей. Пытанне, колькі ты рэальна можаш прыцягнуць на службу, потому што, яшчэ раз, гэта не тое, каб апрануць пашытую форму там з прыгожымі нейкімі пагонамі, які нічога не значыць, взяць сцяжок і выйсці на нейкі мітынг ці на канферэнцыю. Не. Гэта вайсковая служба. Гэта азначае, што ты кідаеш свой стары занятак, ідзеш на вайсковую службу, і гэта прафесія. Таму, напрыклад, фармаванне нейкіх падраздзяленняў беларускіх, але ў складзе ўзброеных сілаў Украіны, я больш у гэта веру. З пункту гледжання польскіх, ну, зноў-такі, наступнае пытанне афіцэры. І далей все упіраецца в бюджэт. Калі мяне прасілі наконт гэтай тэмы таксама пракаментаваць, я ізноў падняў, ну, самыя маленькія разлікі. Што такое корпус? Я проста дам разлікі у гледзяшча адной матастрэлковай брыгады. Адна матастрэлковая брыгада – гэта 2500 людзей, яшчэ раз, якія знаходзяцца на кантракце. Допустим, что все на казарменном становішчы, допустим, что яны ўзяты з людзей, які не маюць вялікіх доходаў, але ўсё адно па польскіх мерках
Мінімальна, колькі ты мусіш плаціць вайскоўцу, калі нават не параўноўваць з заробкамі польскага вайскоўца, то гэта ад 1000 евро. Ну, мінімальна на месяц. І от калі ты средний заробок 1000 евро, ну, мається на увазі, что офицеров может быть более, то бригада 2500 человек. 12 месяцев на 1000, на 2500. Это 30 миллионов долларов на год, только на заробки. Коли это казарменное становище, то это означает, что ты мусишь людей нечем кормить. Окей, коли харчевание нават берем не по польских коштах, а по коштах, допустим, Боснии и Герцеговины, там, альбо Украины, меньше богатой краины. Это минимум 15 евро на день. 15 евро на день, на 365 дён, на 2500. Это еще 13 альбо 14 миллионов. Далее тяжкая техника, и так далее. Мотострелковая бригада, это 4 батальона мотострелковых. Без додаткового. Вот один мотострелковый батальон, это танковая рота, 12 танков. Это 24 миллиона. Это 3 роты на БТР альбо БМП. Коли брать М113 патриманные, это самый танный вариант, это 300 тысяч. Без узброения, просто вот корпус, руховик и так далее. Это со складов захования, действий конца 70-х годов виробництва. А 3 роты это от 39 до 42 машин. Ну, лишь 39 машин. Это еще 11 миллионов 700 тысяч. Это минимум 12 минометов, 240 тысяч. Это минимум 20 грузовиков, еще 900 тысяч. Это боевые эвакуационные машины, это еще 800 тысяч. Это разом вот, заробок на первый год, и вот только эта техника, это мы отрымливаем 140, таких батальон 44. Разом отрымливаем 148 миллионов 960 тысяч долларов. Это только на створение на технику. Еще раз. Это без роты сувязі. Гэта без батальона беспілотных сістэм. Гэта без артылерійскага батальона. Гэта без медпункта. Гэта без роты матэрыяльна-тэхнічнага забеспячэння. Гэта без там шифравальшчыкаў і так далей. І гэта яшчэ без тысячаў уласна беларусаў, хто бы туды пайшоў, адкуль узятыя гэтыя лічбы. Цалкам разумеем ваш скептызм. На жаль, у нас скончыўся час на размову, але гэта вельмі важная тэма, якую мы спадзяёмся якраз з вами таксама і раскладзем па лічбах ужо ў найбліжэйшых выданнях. Ну а на сёння, на жаль, ужо вымушаны развітацца. Дзякуй вялікі вам за сённяшнюю размову, за ваш каментар. Мы спадарству нагадаем, Ігор Тышкевіч, палітычны аналітык, быў на відэасувязі са студыяй. А цяпер мы звяртаемся да ўсіх гледачоў, якія плацяць падаткі ў Польшчы. Вы можаце пералічыць 1,5% свайго падатку, каб падтрымаць нашых калегаў з Белсату, якія летась выйшлі з турмаў. Цяпер шмат хто з іх пачынае жыццё наноў, ужо ў эміграцыі і без магчымасцяў працаваць адразу. Ну і дастаткова указаць беларускі цэнтр салідарнасці з пазнакаю Белсат. На вашых экранах з'явіцца QR-код, які падкажа, як гэта зрабіць. Ну, я нагадаю, што гаворка не пра дадатковае ахвяраванне, а пра частку ўжо сплачанага вамі падатку. Гэтыя грошы мы перададзім да капеечкі нашым калегам, падзелім паміж усімі тымі, хто выйшаў. І я спадзяюся, што зрэалізуем дакументальны праект. І вось гэтыя стыпендыі, якія, дзякуючы вашым падаткам, мы зможам заплаціць нашым палітвязням, яшчэ больш будуць пашыраць вольнае слова ў Беларусі. Чым жыве Беларусі, чаму яе роля ў рэгіёне сёння асабліва важная? Свет пабачыў кнігу пад назваю «Беларусь Everyone Needs to Know». Беларусь, што трэба ведаць кожнаму. Яе аўтары беларуская паліталагіня Вераніка Лапуцька і канадскі гісторык Дэвід Марплс. Аўтары тлумачаць заходняй аўдыторыі, як фармавалася сучасная Беларусь, аналізуюць палітычную сістэму дзяржавы і ролю краіны ў вайне Расіі супраць Украіны. У кнізе прасочваецца гісторыя Беларусі ад савецкага перыяду і наступстваў аварыі на Чарнобыльскай АЭС да падзеяў апошніх гадоў. Асобная ўвага нададзеная геастратэгічнаму становішчу краіны паміж Польшчай, Расіяй і стасункам з Масквой, Кіевам і Пекінам. Аўтары падрабязна разглядаюць масавыя пратэсты і рэпрэсіі пасля прэзідэнцкіх выбараў 2020 года. Марблс і Лапуцька падкрэсліваюць, што ўяўленне пра Беларусі як пра адгалінаванне пуцінскага расійскага свету спрошчана і памылковае.
Ну і, власне, у нашій студії авторка книги Вероніка Лапутька, дослідчиця, сузаснавальниця, так само Іст-центр. Вітаємо тебе. Привітання. Дякую велике за запрошення. Бачу, що ти прийшла зі своєю книгою. Давай покажемо нашим глядачам, як вона виглядає. І, може бути, поділися, де її можна набити і почитати. На даний момент її можна набити онлайн на сторонці видавництва Oxford University Press, так само на Амазоні, але ми плануємо разом з Девідом робити презентацію в Варшаві у травні, звісно, ми вам повідомимо. І так само будуть презентації у Лондоні, і навіть я ще маю надію, що ми поспіємо зробити у Нью-Йорку, ну, побачимо. Це тільки плани на ближайший місяць. Але передусім гэта кніга для замежнікаў. Чаму паўстала такая ідэя стварыць і чаму вы згадваеце, што памылкова замежнікі думаюць пра Беларусь часамі як пра краіну дыктатуры, як маюць поўныя стэрэатыпы? Першапачаткова ідэя ўвогуле напісаць менавіта такую кнігу, яна ўзнікла менавіта таму, што замежнікі не ведаюць, якая роля Беларусі ў вайне Расіі супраць Украіны. Выдаўніцтва звярнулася да Дэвіда, і паколькі мы ўжо даўно з ім працуем над паралельнымі рознымі праектамі, ён таксама мяне запрасіў узяць у гэтым удзел, і мы разам уже вырашылі, што мы павінны растлумачыць чытачам, што такое Беларусь, хто такія беларусы і што насамрэч адбываецца зараз. Але паколькі гэта серыя, яна такая даволі папулярная ў выдаўніцтва, і яны робяць такія кніжкі пра ўсе краіны, пра Беларусь такую ніхто яшчэ ніколі не напісаў, то на нас, конечно, таксама лёг такі цяжар, і была адказнасць вялікая за тое, каб напісаць і такую папулярную, скажем так, гісторыю Беларусі. Адкуль беларусы пайшлі? Мы пішам пра польскае княства, там, пра Вялікае княства Літоўскае і пра Турскае, конечно, княства, пра гераінь і герояў беларускай гісторыі, пра людзей, пра якіх за мяжой мала хто насамрэч ведае. І вось мы з такой любоўю уклалі ўсе тыя веды, што ў нас ёсць, усе тыя гады, якімі мы займаліся Беларусю, Дэвід з канца 80-х, я трошки пазней, пасколькі я яшчэ не нарадзілася, але, конечно, мы стараліся аддаць усё, што мы маем, усё, што мы бачылі, усё, што мы сведчылі, усё, што мы памятаем, все размовы, все інтэрв'ю з рознымі людзьмі, таксама удзельнікамі падзей. І мы, конечно, спадзяемся, што замежнікі, прачытаючы гэтую кнігу, яны па-іншаму будуць глядзець на Беларусь і на беларусаў. Вероніка, пры ўсёй павазе, вы кажаце нейкае святататства пра тое, што там замежнікі не ведаюць. У нас жа столькі дэмакратычных сілаў, у ЗША там ёсць цэлы прадстаўнік Вадзіма Пракоп'ева, Сергей Ціхановскі. У Варшаве, у Вільні дзейнічае офіс Святланы Ціхановскай. Ёсць іншыя структуры, якія пастаянна з усімі сустракаюцца, расказваюць пра Беларусь. Што вы ў сваёй кнізе такога гаворыце, акрамя экскурса ў гісторыю, пра сучасную найноўшую гісторыю, такога, пра што не гавораць дэмакратычныя сілы Беларусі? Перадусім, напрыклад, распавядаем пра татарскае насельніцтва, якое жыло ў Беларусі і дагэтуль жыве, пра ідыш, якую ролю ён граў у 20-30-е гады, таксама ў будаўніцтве беларускай культуры і беларускага мовазнаўства, пра рэпрэсіі 30-х гадоў, якім чынам яны падкасілі беларусаў, беларускую гісторыю, і чаму, напрыклад, гэта можа адказаць на пытанне, чаму, напрыклад, у Беларусі не было руху шасцідзясятнікаў, як в Украіне. І іншыя рэчы, пачынаючы з паўстанняў 19 стагоддзя, так 30-31 і паўстання Касця Каліноўскага, якім чынам яны разгортваліся на тэрыторыі Беларусі, і чаму вельмі часта замежнікі таксама, і нават нашы блізкія суседзі кажуць, чаму у вас не так, як в Украіне, альбо не так, як у Літве, альбо не так, як у Польшы. Вось мы распавядаем пра гэта. Чаму? Таму што адбылося так і так і так. Канешне, у нас ёсць прадстаўніцтвы, ёсць багата культурніцкіх суполак, ёсць багата арганізацый мігрантаў. Мы таксама пра гэта, дарэчы, пішам у кнізе ў розных краінах, але, на мою думку, вельмі важна таксама гэта все было сістэматызаваць і паказаць храналагічна, што адбывалася. Кнігу мы пачынаем з 20-го года, таму што гэта тады, калі імя Беларусі гучала на ўвесь свет, усе палосы самых важных медыяў займала Беларусь. Потым гэта, конечно, сціхла, потым пачалася вайна в Украіне, і тады на Беларусь пачалі па-іншаму глядзець. І таму вось мы пасля ўжо мы пішам, што насамрэч было до 20-го года, як Беларусь заражалася, як заражаліся беларусы, як беларусы усведамляюць сябе і чаму яны сябе паводзілі такім чынам і іншым у 20-м годзе. І вось усе гэтыя пытанні мы распавядаем, адказы на іх. І коротка на завяршэнне, але вельмі важна, хацелася б спытаць,
такі падыход не зусім навуковы, напэўна, ты выкарыстала, калі вырашыла распавесці часткова гісторыю сваёй сям'і, свой асабіста пражыты, можа быць, боль у гэтай кнізе, каб патлумачыць працэсы, які адбываліся ў Беларусі ад рэпрэсій 39-х гадоў, ад таксама лёсу сваёй бабулі. Чаму ты ўзяла на сабе такую ролю? Можа быць, дагаварыць тое, што бояліся твои продкі агучыць? Для мяне было важна паказаць, паколькі таксама у нас была ідэя гэтую кніжку не рабіць такой строга навуковай, каб амаль кожны чытач мог прачытаць і зразумець, што гэта. І калі я запрапанавала выдаўніцтву зрабіць такую уступ і распавесці трошкі пра мою гісторыю сямей, каб праз яе таксама паказаць самыя важныя, скажем так, перыяды беларускай гісторыі, нават 20-го стагоддзя, яны вельмі ўзрадаваліся, і Дэвід таксама напісаў, як ён пачаў займацца Беларусю, што ён памятае. І я думаю, што такім чынам вось гэты ўступ, ён трошкі зацягвае чытача ў гісторыю Беларусі і беларусаў, таму што праз вось асабістыя досведы гэта, усе ведаем, лягчэй за ўсё дакрануцца, дацягнуцца да людзей, якія вось чытаюць такія кніжкі. Будзем спадзявацца, што адным з найбуйнейшых пакупнікоў гэтай кнігі стануцца якраз дэмакратычныя сілы Беларусі, таму што можна ва ўсіх гэтых афіцыйных візітах таксама і гэтую кнігу дарыць, як вось, калі ласка, нас паслухайце. І яшчэ прачытайце пра беларусаў. Дзякуй вялікі за працу, таксама за сённяшнюю. І гэта для Юлі. Дзякуй табе. Ну, для нас, я думаю, мы пачытаем рэдакцыі. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Вераніка Лапуцька, аўтарка вось гэтай цудоўнай кнігі, таксама даследніца, сузаснавальніца ІСТ-цэнтр была з намі, спадарства ў студыі. Гаспадарства зараз рубрика «Жыццё рэгіёнаў», якую мы рыхтуем разам з калегамі з БГ Медыя. Пачынаем з Віцебшчыны. У вёсцы Заронава ўжо 40 гадоў працуе народны комплекс-музей, які мае назву «Гісторыя Заронаўскага краю». Яго стваральніца і нязменная кіраўніца, настаўніца беларускай мовы і літаратуры Людміла Нікіціна. На плошчы 280 квадратных метраў сабраная каля 30 тысяч экспанатаў, ад прадметаў побыту да матэрыялаў пра ваенную гісторыю рэгіёну. Музей з'явіўся пры школе і трымаецца найперш на энтузіязме заснавальніцы і дапамозе мясцовых жыхароў. Людміла Нікіціна прыехала ў Заронава ў 1982 годзе і пачала ствараць школьны музей. Спачатку экспанаты прыносілі вучні, пазней далучыліся і дарослыя. Значная частка калекцыі прысвечаная традыцыйнаму побыту беларусаў. У музеі праводзяць абрады, экскурсіі, а гасцей могуць пачаставаць стравамі, згатаванымі ў сапраўднай печы. Нядаўна віцебская блогерка распавяла пра гэты музей у тык-току. Відэа сабрала шмат водгукаў. Наведнікі азначаюць асаблівую атмасферу і харызму гаспадыні музею, якая распавядае пра кожны экспанат выключна па-беларуску. Цяпер сюды едуць не толькі з Віцебшчыны, але і з іншых рэгіёнаў краіны. Абмежаванне безлімітнага мабільнага інтэрнэту выклікала хвалю абмеркаванняў у сацсетках. Беларуска Александра, якая жыве ў вёсцы за 9 кіламетраў ад гораду, распавяла ў тык-ток, што пасля зменаў засталася фактычна без нармальнага доступа да сеткі. Паводле дзяўчыны, у паселішчы няма оптавалакна, таму мабільны інтэрнэт быў адзінаю альтэрнатываю. Відэа набрала дзесяткі тысяч праглядаў, а ў каментарах карыстальнікі падзяліліся падобнымі праблемамі. Ситуация складывается таким образом, что нам некуда деться, потому что вроде бы и сюда интернет, в дом Wi-Fi мы не можем провести, хоть мы и живем в 10 километрах от города, да, и в 1,5 километрах от нас, кажется, оптовое окно есть, но до нас цивилизация не дошла, и мы до сих пор не знаем, что такое Wi-Fi в собственном доме. И вот куда нам деться и что нам делать, мы не знаем, потому что мы даже когда пытались роутер установить домой, да, покупали специальную симку, почему-то для частных домов тарифный план очень большой, там, я не знаю, по-моему, 70 рублей в месяц надо было платить просто для того, чтобы у нас был Wi-Fi с не безлимитным, по-моему, интернетом, а 100 гигов. И вот когда мы спрашивали, чем разница отличается квартиры и частного дома, они сказали, ну вот так вот. И получается, что за интернет в деревне надо платить просто бешеные деньги для того, чтобы ты просто им мог пользоваться. У тым ліку для того, каб глядзець Белсад, спадарства, напрыканцы выдання падсумуем нашае пытанне, ці адчуваеце вы клопат пра жанчын у год жанчыны. 59% галасоў не, а ніякага няма клопату. Гаспадарства, на гэтым у нас усё. Дзякуем за ўвагу. Для вас былі Валера Руселік і моя непараўнальная калега Юля Лабанова. Дзякуй вялікі, да хуткай сустрэчы.